Добрый вечер. Спадар Мікола, як вы ацэньваеце сённяшні прысуд Уладзіміру Някляеву і ці паўплывае ён якім чынам на вашыя планы ў правядзенні акцыі? Ён не паўплывае, а наадварот зробіць нас больш цвёрдымі ў нашых планах. Таму што зараз улада паказвае, што галоўны вораг, галоўная пагроза для яе это беларускі народ. Здавалася б, ідуць такія вучэнні, і ўлада іх баіцца. Яна дала нам магчымасць правесці акцыю папярэджання. Дзеля гэтага мне адклалі адбыццё 15 сутак адміністрацыйнага арышту за дэманстрацыю 3 ліпеня. Адбыў 5, а 15, кажуць, адклалі. Здавалася б, яны не будуць нас чапаць, пакуль не скончацца гэтыя вучэнні, пакуль расійскія войскі не з'едуць да хаты, для того, каб мець некія гарантыі, што хоць нехта там падымецца на абарону незалежнасці супраць акупацыі ў гэтай краіне. Бо нават на сваіх сілавікоў яны не спадзяюцца. Але як толькі мы аб'явілі марш абураных беларусаў 2.0, тут усё стало на сваім месцы. Галоўны вораг гэта беларускі народ. І зараз яны ўжо не зважаючы ні на што пачалі хапаць зноў людзей на вуліцах. Някляева, магчыма, нават захапілі ў бальніцы і сажаць іх на суд. Я не ведаю, хто застанецца з лідараў БНК на свабодзе к 21 кастрычніка. Да гэтага часу яшчэ больш месяца. Але я ўпэўнены, што гэта акцыя пройдзе годна і масава. Зразумела, а з чым звязаны перанос акцыі з пятніцы на суботу 21 кастрычніка? Мы сутыкнуліся просто з такой са зваротамі людзей, якія кажуць, што калі яны бяруць удзел у акцыі у чацвер з іншых рэгіёнаў прыязджаюць, а людзі хочуць прыязджаць з рэгіёнаў, бо ў рэгіёнах сітуацыя нашмат больш горшая, чым у Мінску. Дык вось ім вельмі потым цяжка вярнуцца назад, бо звычайна у пятніцу у пятніцу вечарам, нядзелю вечарам самыя загружаныя дні, бо беларусы едуць з Мінску там да сваіх родных у малыя гарады і ў вёскі, у нядзелю вяртаюцца, і проста, кажуць, банальна вельмі цяжка дабрацца. Не кажучы пра тое, што людзі працуюць, і калі пасля працы не ўсе здолеюць даехаць да вечара, як мы планавалі 20 кастрычніка ў пятніцу. Таму, калі такіх зваротаў зрабілася дастаткова шмат, і яны зрабіліся такімі сістэмнымі, то час яшчэ ёсць, і мы сабраліся старшыні камісіі, бо яны прымаюць рашэнне па дэталям, і прынялі рашэнне памяняць дату на адзін дзень. У суботу ў 14:00 на Кастрычніцкай плошчы Мінска 21 кастрычніка пачнецца марш абураных беларусаў 2.0 пад лозунгам, пад дэвізам «Спыніць абрабаванне народа». Спадар Мікола, акурат наконт вашых патрабаванняў, мінулым разам гэта быў пратэст супраць вайсковых вучэнняў на тэрыторыі Беларусі. Якія патрабаванні гэтым разам? Пра што будзе пратэст? Я ўжо назвал дэвіз і лозунг. Мы бачым зноў спробы вярнуць да жыцця уже нібыта, скажем так, ліквідаваным народным пратэстам дэкрэт нумар 3 аб падатку з беспрацоўных. Зноў гэта типа прэзідэнт гаворыць пра тое, што надо же его возвращать, это же никто его не отменял. Зноў хочуць гэта вар'яцтва рэалізоўваць. Далей растуць іншыя паборы з прадпрымальнікаў, растуць штрафы. У нас дайшло до того, что сума штрафов перавышае усе выдаткі гэтай дзяржавы на сацыяльную дапамогу грамадзянам. Это дзе такое ёсць? І спыніць абрабаванне народа. Гэта наш асноўны лозунг. Калі вам не хапае грошай, то залезьце ў свае рахункі замежныя, ў свае мільярды. Хай гэты типа залезе. Там 10 гадоў таму 7 мільярдаў долараў было ўжо. Зараз, мабуть, уже за 10. І нешта возьме адтуль, а не лезе ў кішэню да бедных самых абездоленых, якім няма на што дзяцей пакарміць іншым разам. Зразумела, дзякую вам вялікі за гэты каментар. Нагадаю, што на сувязі з Менску быў Мікола Статкевіч, які запрашае на чарговую акцыю пратэсту. Яна распачнецца ў суботу 21 кастрычніка на Кастрычніцкай плошчы ў Менску а 14 гадзіне. А ў нас